Вытворчае аб'яднанне «Беларуснафта» плануе сёлета павялічыць здабычу нафты на 20 тысяч тонн у параўнанні з мінулым годам. Плануецца, што агульная лічба наблізіцца да 1 690 000 тонн. Як адзначылі ў прэс-службе прадпрыемства, амбіцыйная задача на бліжэйшую перспектыву – пераадоленне дысбалансу здабычы і прыросту запасаў. Гэта патрабуе ад геолагаў напружанай і карпатлівай працы з ресурсамі па ўсіх накірунках. Павелічэнне коэфіцыента нафтааддачы, даразведка і пошукава-разведачнае бурэнне. Акрамя гэтага адзначана, што дзякуючы комплекснаму падыходу ў асваенні дзеючых радовішчаў і новых плошчаў, укараненню сучасных тэхналогій, вырасла доля прамысловых запасаў вуглевадародаў у агульнай структуры, а таксама колькасць прадуктыўных свідравін.